чалавек в эміграцыі это трошкі здраднік радзімы. Яны адпраўлялі сваім сваякам заходняй Беларусь пасылкі са старой вопраткай. Беларус, прыехаўшы в Брэдфорд в Брытаніі, мог напісаць сваім сябрам: прыязджайце сюды. Але разам з тым можна казаць, што быў нейкі пераслед з боку савецкіх уладаў у дачыненні да вось гэтых беларускіх эмігрантаў. Таму ў 91 годзе у яго былі сродкі падарыць у Лондоне цэлы будынак для беларускай амбасады. Прывітанне. Гэта падкаст «Гістфак» на Палатно Медыа, і сёння мы паразмаўляем пра беларускую эміграцыю. Чаму і куды з'язджалі беларусы? Чым яны там займаліся? І, можа быць, самае галоўнае, чым іх вопыт можа быць для нас карысны? Альбо зусім не карысны. Мяне зовут Дар'я Палынская, са мной у студыі Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Так, наша тэма сёння беларуская эміграцыя, але мы закранаем хіба што 20-е стагоддзе, таму што все папярэднія хвалі эміграцыі паўстанцаў 30-31, паўстанцаў Каліноўскага, мы этого не кранаемся, толькі 20-е стагоддзе і трошкі заходзячы ў 19-е, таму што калі казаць пра хвалі эміграцыі, генеральна іх можна назваць тры. Першае это 1890-е, 1910 до Першай сусветнай вайны, это такая працоўная эміграцыя. Другі этап працоўны ўжо з дамешкам палітычны, это міжваенны час 20-30-е гады. І самая вялікая ўжо хваля гэта эміграцыя хвалі 44-го года, якая уласна і прадстаўнікі якой шмат у чым нават да нашага часу дажылі. Вот некаторыя ёсць такія крепкія зубры, з якімі можна было прынамсі да апошніх гадоў нават сустрэцца і паразмаўляць. Такая, так сказаць, самая яскравая, напэўна, да? Самая яскравая і, магчыма, бліжэйшая да нас сённяшніх в плане адчуванняў і в плане досведа, які можна пераняць. Калі пачынаць вот самай першай, то яшчэ царскай эміграцыі, то гэта, канешне, эміграцыя працоўная. Яна складалася в умовах, калі вось адмянілі прыгон, вёска трошкі змагла выдохнуць нарэшце, можна ўжо взяць нейкі крэдыт, трошкі зарабіць, трошкі адкласці і, прынамсі, калі не саму, то дзяцей сваіх выправіць за акіян. Куды маглі ехаць? Это была ЗША, это была Канада, это была Лацінская Амерыка, Бразілія, Аргентына. І людзі найперш ехалі, канешне, на цяжкую працу, то бок гэта вырубкі лясоў, это розныя там вуглекопы, людзі фізічнай працы, то бок людзі туды не ехалі вучыцца альбо там працаваць в інтэлектуальнай сферы, сканчаць нейкія ВНУ. Это людзі, якія ехалі цяжка працаваць, але маглі пасля родным выслаць нейкія там падарункі, прэзенты, ці як у некаторых сем'ях дагэтуль у Беларусі захоўваюцца здымкі людзей в прыгожых там весельных сукнях, і дзе падпісана Бруклін. А это іх продкі, да, нейкая галіна продкаў, якая з'ехала на захад. Яшчэ былі мігранты ў Сібір, которые ехалі там на зямлю. Мы кажам пра дабравольную, да? Дабравольных, яшчэ дабравольных догулагаўскіх, которые ехалі асвойваць Сібір, в надзеі атрымаць там зямлю, нейкія плюшкі, прэферэнцыі. Але нам вельмі цяжка, што да працоўнай эміграцыі на захад, што на ўсход апеляваць да лічбаў, таму што у, так мовіць, нармальных краінах, у большасці краінаў нашага рэгіёну існуюць нейкія інстытуцыі, якія вывучалі дыяспару, эміграцыю тых людзей, якія разбрыліся па свеце, там в Украіне так, в Польшы так. У Арменіі наогул было да, не знаю, як зараз, было міністэрства, якое займалася выключна справамі дыяспары. А ў Беларусі склалася такая традыцыя, што чалавек в эміграцыі это трошкі здраднік радзімы, і таму не трэба этим усім цікавіцца. Людзі, якія з'ехалі, іх няма, і лепш пра іх наогул не памятаць. Выпісалі і забылі. Да, так, таму нам цяжка казаць пра лічбы, колькі калі тысяч з'ехала, у якім годзе, цяжка пакуль гэта прасачыць. Таму нам варта грунтавацца на нейкіх асобных кнігах, выданнях, даследаваннях, якія то тут, то там праскокваюць. Ну вось польскія даследчыкі ўжо, вот яны актыўна так спрабуюць разгрэбсіваць гэты міжваенны перыяд. Яны таксама там паўсюль пазначаюць, што вельмі складана з лічбамі, бо гэтых анкетках, якія запаўнялі гэтыя эмігранты, там не было графы нацыянальнасць, там была графа рэлігія максімум. То бок і таму лічбы такія максімальна прыкладныя. Ну і плюс гэта ў нас жа зноўку працоўная эміграцыя, то бок сяляне, людзі неадукаваныя. Мы, напэўна, не можам казаць пра тое, што гэта ўжо ўтвараецца прям такая дыяспара. Ну так, перад тым, як перайсці яшчэ да часу міжваеннага, варта зазначыць, што, ну, уявіце сабе
эмігранта пачатку 20 стагоддзя, вясковага хлопца, ён яшчэ не ўсведамляе, што ён беларус. Он можа сказаць, што ён рускі, што ён праваслаўны. Вось якія гісторыя, што нейкая жанчынка расейка па нацыянальнасці прыйшла ў асяроддзе беларускіх эмігрантаў. Яна разумела, што яны кажуць на іншай мове, але яны былі ўпэўнены, што яны кажуць на рускай мове, бо для іх іхная вясковая беларуская мова была рускай, напрыклад. А гісторыя нашай палітычнай эміграцыі, безумоўна, пачынаецца ўжо пасля разгрому БНР, калі ўтвараюцца першыя асяродкі ў Варшаве, Коўні, Празе, Берліне. Адны з першых нашых палітычных эмігрантаў у ЗША гэта Язэп Варонка, прэм'ер-міністр БНР, это Янка Чарапук-Змагар, это людзі, которые прыехалі ў Штаты, ў Чикаго. І вось толькі тады пачынаецца нейкае палітычнае жыццё наша, напрыклад, там, за акіянам. І вось цікава, што ў прэсе пра таго ж Варонку захоўваліся такія цікавыя сведчанні, што вось працоўныя Чикаго скінуліся грашыма на арганізацыю лекцыяў яго, сустрэчу, бо это ж цэлы міністр БНР прыехаў. А людзі, якія жылі там, яны, можа быць, не здагадваліся пра нейкую беларускую дзяржаву асобную. І зразумела, што не было ніякіх грантаў, праграмаў падтрымкі, але беларусы вырашылі, што гэта вартая справа і падтрымалі фінансава. Ну, а вось цікава, Янка Чарапук-Змагар, таксама з ЯШ БНР. Чалавек быў заангажаваны ў палітычныя беларускія справы, але ён пайшоў у сферу дрэваапрацоўкі, зрабіў там добрую кар'еру. То бок, скажем так, не было яшчэ тады катэгорыі прафесійных палітычных эмігрантаў. Людзі, которые былі ў гэтых урадах, арганізацыях і з гэтага карміліся. Кожны займаўся нейкай працай, нейкім бізнесам і адначасова, калі ў яго быў вольны час, прысвячаў яго культурніцкай працы, палітычнай працы, яшчэ часта ўкладаючы свае асабістыя грошы. А ці мы можам казаць, што беларусы, калі яны выязджалі кудысьці, што яны сяліліся адносна побач? Ну, то бок, вось гэтыя першыя две хвалі, яны такія беларуска-украінскія. То бок, калі браць міжваенны перыяд уже, напрыклад, то ў нас выязджаюць жыхары заходняй Беларусі. Ім там ёсць вось гэтыя льготы, ім ёсць вось гэты ажыятаж, кшталту выязджаеце, рэкламкі вось гэтыя. І як бы вядома, што ў той же самай Лацінскай Амерыцы яны садзіліліся такімі, ну, условна кампактнымі групамі. Але гэта не было штосьці, ну, з такім нацыянальным ужо адценнем. В выпадку беларусаў яны былі найменш нацыянальна арыентаваныя, калі браць тройцу украінцаў, беларусаў і расіянаў. Таму беларусы вельмі часта яшчэ в той перыяд прымыкалі да украінскай дыяспоры альбо да расійскай дыяспоры, таму што проста свае асяродкі не былі распрацаваныя, таму што людзі ехалі в асноўным все ж такі за грашыма. І, дарэчы, цікавы момант, які мы забываемся, калі кажам пра нейкую статыстыку, мы часта не разумеем, якая колькасць з іх вярталася. Як часта яны вярталіся. Бо з заходняй Беларусі, ну, бо з БССР не можна было ўжо выехаць, ехалі з заходняй Беларусі. Былі такія гісторыі часта трагічныя, што вось там дзедаў, дзядзька там паехаў і вярнуўся перад самым 39-м годам з Францыі. Вось яго піджак застаўся, там ляжыць на гарышчы. То бок, ну, значыць, вярталіся, зарабіўшы нейкія грошы. Часта прывозілі і даляры, таму што таксама вядомая заходняй Беларусі гісторыя, калі там даляры недзе за печкай ляжалі. Нейкія замежныя рэчы імпартныя. Это ж не то, што оно не адкульсьці взялася, а людзі везлі, людзі прысылалі. Былі ж таксама цікавыя гісторыі з пасылкамі. Ты, напэўна, вот ведаеш. Ну так, ну это ўжо такія, то ўжо 30-е, напэўна, гэта калі заможныя беларусы, которые асяляліся ў Штатах, ці то з пачуцця віны, ці то ще з чагосьці, яны адпраўлялі сваім сваякам заходняй Беларусі пасылкі са старой вопраткай. Але каб атрымаць гэтую пасылку, трэба было заплаціць пошліну. Сялян грошаў не было, пасылкі вярталіся. Да, потым пересылалі новыя, тому што, ну, гэта, можа быць, не разумелі, но все-таки камунікацыя ў 30-е гады это не нешта такое. І потым, і вот што цікава, што ўрад другой Рэчы Паспалітай, ён спрабаваў пайсці на саступкі. То бок было две спробы неяк гэта спрасціць працэдуру, але ўсё адно, ну, як бы нават калі там дазволілі людзям, што окей, просто запоўніце дэкларацыю, падпішыце, што вы не будзеце гэта прадаваць, ну, не. Хаця не сказалі, што людзі былі супер там заможныя, каб ужо адмаўляцца ад гэтага. Ну так, ну і будзем шчырымі, што былі зацікаўленыя самі замежнікі, былі канадцы зацікаўленыя, амерыканцы, каб людзі ехалі, таму што вось вядомыя ў заходняй Украіне, вядомыя, па-мойму, і ў Беларусі вербоўшчыкі, якія працавалі, якія атрымлівалі з кожнага чалавека па 2, 3, 5 даляраў. Ёсць нават недзе статыстыка. За завербованого кожнага чалавека рабочага. Вось я бачыла статыстыку, напрыклад, што вербоўшчыкі з Францыі на 1928 год меліся набраць 20 чалавек з Градзеншчыны, 10 жанчын, 10 мужчын на сезонныя працы. Это так прикольно. Это еще до 30-го года, бо ў 30-м годзе у нас же здараецца сусветны эканамічны крызіс, і эмігранцкія вось гэтыя шляхі трохі спыняюцца. З'яўляюцца ўжо тыя канцэсіі на колькасць эмігрантаў. Ужо вось у той же Францыі, я так разумею, што шмат хто вярнуўся, бо просто пераставалі выплачваць заробкі, ну і па сутнасці ты не можаш больш нікуды ісці. Ну добра, хоць вяртацца недалёка.
Ну да, і з гэтымі вербоўшчыкамі былі ж таксама гісторыі кідалава, калі людзей запрашалі кудысьці, абяцалі залатыя горы, напрыклад, в паўднёвую Амерыку, людзі прыязджалі, У Аргенціну асабліва трымай так звалі. мачэту в руку і просто возделывай этой дзікія джунглі, і вось табе твая зямля. Ну, гэта Вось. лагічна, як бы Аргентына вельмі далёка, то бок і людзі прыязджалі тут таксама сям'ямі, да, былі там льготы, па-моему, дзецям дазвалялі з 13 год працаваць, наколькі я помню, там на плантацыях ці можа это ў Бразіліі, але разам з тым, як бы ты прыязджаеш туды сям'ёй, вярнуцца назад дорага. Ну і падводзячы рысу, уласна чаму тады ехалі, як зразумець этот феномен эміграцыі, таму што вёска в заходняй Беларусі была просто перапоўненая, это была перанаселеная вёска і быў дэфіцыт страшнай зямлі. То есть ты, напрыклад, бацька, у тебя есть 5 сыноў, а як ты падзеліш сваю зямлю? Ты будзеш бедным просто. Ну і класна, калі у тебя 1-2 сына выйдуць, напрыклад, за мяжу. У габрэяў зусім іншая гісторыя, то бок яны самі капілі сем'ямі, каб скапіць дзіцёнку грошы, каб ён з'ехаў. Это вот перанаселеныя гарады. І таксама як падзяліць спадчыну, і кім урэшце рэшт сын пойдзе працаваць. І зусім іншая гісторыя пачынаецца ў 44-м годзе, калі мы кажам пра хвалю эміграцыі 44-го года. Там была вельмі такая цікавая цытата Кіпеля про тое, што ў яго быў выбар або заставацца ехаць у Сібір, або з'язджаць у невядомае. Ну, такі выбар сам ж быў 1000 людзей, таму што гэта сітуацыя, калі надыходзілі саветы, немцы адступалі, як ты не ставішся да немцаў, ты хочаш з'ехаць у Еўропу, у свабодны свет, каб там знайсці нейкі свой лёс, а не быць прырэчаным на рэпрэсіі, на турму, на гулаг. Таму што людзі нават заходняй Беларусі паспелі пакаштаваць савецкую ўладу ў 39-41 і ўжо былі з ёй знаёмыя. Ну і сацыяльна это вельмі розны склад, таму што гэта і інтэлігенцыя, і ўдзельнікі розных палітычных структураў, і адміністрацыі часоў нямецкай акупацыі. І вялікая доля тых жа астарбайтараў, таму што вось калі кажуць, што астарбайтары угнаныя в Германію людзі, яны, канешне, шмарылі вярнуцца назад, частка вярнулася назад, бо это была дамоўленасць СССР з краінамі альянтамі, саюзнікамі. І яны ж вярнуліся куды? Яны ж не адразу на радзіму вярнуліся, яны вярнуліся ў фільтрацыйныя лагеры, дзе вырашалі, чалавек далей едзе в гулаг альбо да хаты вяртаецца. А частка астарбайтараў не захацела вяртацца, не захацела рызыкаваць. І вось гэта немалая маса людзей, беларусаў, она засталася у Нямецчыне да канца літаральна 40-х гадоў. Найперш гэта былі лагеры ДП, так званыя, лагеры для перамешчаных асобаў, фактычна для бежанцаў, дзе былі і беларусы, і украінцы, і расіяне, маглі там быць і каўказцы, з Кубані людзі. І там уже, што цікава, беларусы пачалі арганізоўваць сваё культурнае жыццё, палітычнае, выдаваць часопісы, хоць як выдаваць у абмежаваным гэтым лагеры нейкі часопіс ці нейкія кнігі, я сабе не магу уявіць. Не, ну спецыфіка тых, хто выехаў, мовна, калі выязджае інтэлігенцыя, выязджае творчыя асобы, яны не могуць гэтым не займацца напэўна. Так, яны ж арганізоўвалі свой скаутынг, арганізоўвалі перапіску з людзьмі з іншых лагероў, з іншых мясцовасцяў. І там яны былі фактычна да вырашэння свайго лёсу, і ў канцы 40-х пачалося такое разбрыданне беларусаў, то бок хто ў Великабрытанію, хто ў Аўстралію, хто ў ЗША, хто ў Канаду, хто ў Францыю. І беларусы фактычна расплыліся па ўсім свеце, але прынцыповая розніца гэтай хвалі ад папярэдніх в тым, што яны ведалі адзін аднаго. З дапамогай перапіскі, няхай не з тэлефонам, без тэлефона, без інтэрнэта, яны маглі камунікаваць. І вось калі ты кажаш пра феномен запросінаў, то вось тут это больш актуальна. Калі беларус, прыехаўшы в Брэдфорд, в Брытаніі, мог напісаць сваім сябрам: прыязджайце сюды. Калі нехта зачапіўся ў Лювене, у Бельгіі, в універсітэце, і ён сваім сябрам пісаў: все да мяне, будзем вучыцца разам, будзем дапамагаць адно аднаму. І гэта вельмі цікавы феномен, апісаны тым жа Янкай Запруднікам у кнізе «12», калі вось 12 хлопцаў, маладзёнаў, якія прайшлі вайну, якія прайшлі вось гэтыя лагеры ДП, яны пасля працавалі вуглекопамі ў Великабрытаніі, разам вучыліся ў Лювене, і пасля кожнае жыццё развіло сваёй дарожкай. Вплоть до того, што сам Запруднік стаў у выніку паспяховым чалавекам і выкладаў гісторыю класных ВНУ ў Злучаных Штатах Амерыкі. А Цімох Вострыкаў ускочыў з парашутам у СССР, таму што верыў у тое, што так можна разбудзіць беларускі народ і пачаць вайну з бальшавізмам. І вось, дарэчы, таксама цікавы феномен, што ёсць такі тэрмін распакоўка чемаданаў, калі казаць пра эміграцыю гэтай хвалі. Ён надышоў недзе ў пачатку 50-х гадоў. То бок, да пачатку 50-х гадоў все гэтыя людзі жылі на чемаданах. Яны думалі, што вось хутка трэцяя сусветная, все зменіцца, і мы, канешне ж, вернемся на радзіму. Ну, не можа ж быць інакш. Вось адна вайна прайшла, другая, ну, значыць, будзе нейкая трэцяя. І з гэтым таксама звязана тое, што беларусы актыўна ехалі на вайну ў Карэі,
калі была вайна там, паўночная паўднёвая Карэя, пачатак 50-х гадоў, пазней вайну ва В'етнаме, то бок людзі думалі, што на хвалі вось халодная вайна вось-вось перарасце ў гарачую, яны таксама будуць карыснымі, і вось яны вернуцца у Беларусь, так ці інакш. Ну, але гэтыя мары, так скажам, былі марнымі. Ну вот цікава, у міжваенны перыяд у нас таксама ёсць такая спроба кансалідацыі, але яна выключна эканамічная. То бок вот вядома, што там у Чикаго спрабавалі адкрыць беларускі рэстаран, былі там швейныя прадпрыемствы ў іншых гарадах, дзе набіралі менавіта беларусаў, ну і кшталту ім спрабавалі менавіта падтрымаць сваіх. Але гэта эканамічна, і далей яно ні ў што ў прынцыпу не вырастала. Але тут у нас ужо іншая сітуацыя. У нас ужо іншыя людзі з іншымі сувязямі, якія тым ліку дагрукваюцца да ўлады. І, здаецца, ва ўспамінах Льва Гарошкі было, што кшталту у іх была такая мэта, кшталту патлумачыць вось гэтым еўрапейцам, з кім яны стыкаліся, што адбываецца ў іх там, у Беларусі. То бок, да, чаму яны з'ехалі, чаму яны ў такім становішчы, чаму яны ўсе такія трохі непрыкаяныя. Это прикольно, ўжо ў іх некая такая больш вышэй мэта, ну, то бок. Ну, свядомасць просто нацыянальная з'явілася, і палітычная свядомасць, таму што там ужо палітычныя структуры, нават палітычная барацьба на эміграцыі, розныя палітычныя цэнтры, БЦР, БНР, розныя рады, беларуская вайсковая рада, беларускі нацыянальны фронт, куча розных арганізацый, у тым ліку, якія канкуруюць паміж сабой. Але я бы не казаў пра нейкую агульную адзіную мэту для ўсіх, таму што калі прасачыць лёсы, яны ўсё ж такі вельмі і вельмі розныя. І то, як эканамічна людзі ўладкоўваліся, як палітычна, і наколькі ангажаваліся ў гэта ўсё. Часам кардынальна розныя, таму што ёсць публічныя людзі, якіх мы ведаем, напрыклад, Франц Кушаль альбо Наталья Арсеньева, якія былі мегазоркамі эміграцыі. Арсеньева геніяльная паэтка, напэўна, найбольш вядомая з літаратараў, творцаў на эміграцыі. Так яна працавала на кансервным заводзе, а ее муж Франц Кушаль, які быў афіцэрам яшчэ ў польскім войску, быў генералам БКА, калі я не памыляюсь, это меў высокую пасаду, хаця б у такіх структурах, працаваў ліфцёрам. Ну, а іншыя людзі, вось як, напрыклад, быў такі Ян Дамінік у Великабрытаніі, таксама эмігрант той хвалі, ён быў максімальна непублічным, ён трымаўся каля беларускіх арганізацый, але не сядзеў в прэзідыумах, не хадзіў са сцягам там на кожнае свята, але ён завайшоў у бізнес нерухомасці, рацыянальны падыход, немалы капітал, але ён быў ідэйным чалавекам, і таму ў 91 годзе у яго былі сродкі падарыць у Лондоне цэлы будынак для беларускай амбасады. Даруйце. А таму ж скарынаўскаму цэнтру ён пакінуў каля 10 000 фунтаў, ну, то бок раскідаў трошкі грошы. Гэта цікава, таму што ў розных людзей былі розныя стратэгіі. Насуперак, напрыклад, савецкай прапагандзе не было ніякай масавай падтрымкі фінансавай гэтых структур. Ну, былі некалькі чалавек, которые працавалі на радыёвызваленне, з якога пасля паўстала Радыё Свабода. Былі адзінкавыя, літаральна адзінкавыя агенты ЦРУ, як там Кастусь Мерляк. Это вельмі цікавы чалавек, таму што ён быў яшчэ агентам Абвера, быў агентам Абвера зослан у войскі Андерса, пасля перабраўся в Аргентыну, быў завербаваны ЦРУ, перабраўся ў ЗША. Геніяльны чалавек абсалютна. І не вельмі сціплы, в канцы он напісаў жыцця кніжку «Кастусь Мерляк», «Жыццё і дзейнасць Кастуся Мерляка», здаецца, так называецца. Ну, калі сам пра сябе добра не напішаш, ніхто не напіша. Але ён быў адным з нешматлікіх, таму што дакументы ЦРУ за той час ужо вядомыя. А большасць людзей, яны насамрэч працавалі на розных, самі шукалі сабе працу, не было ніякіх фондаў, якія можна было напісаць, папрасіць нейкай падтрымкі. Шмат хто сам сабе будаваў дом, вось як бацькі Івонкі Сурвілы, бацька яго Францыі будаваў сам дом. Дарэчы, з жытлом, вот это вельмі цікава, што чалавек мог працаваць на не вельмі высокааплочваемай працы, але займець жытло ў хуткім часе. Ну, гэта трошкі ўжо агульнаеўрапейскія і заходнія тэндэнцыі, што тады прадстаўнік сярэдняга класа праз некалькі гадоў мог зарабіць сабе калі не на кватэру, то там на домік, ці сам збудаваць дом, сабе зямлю ўзяць. Ну, зараз гэтым нашмат цяжэй, скажем так. Ну, а некаторыя, вось як Барыс Рагуля, вось аўтар этого кніжкі «Студэнцтва на чужыне», больш вядомы ён, канешне, як вайсковы дзеяч часоў вайны, швадрон Рагулі, Наваградчына, 68-й паліцэйскі швадрон. Але чалавек зарабіў сабе вельмі добрую кар'еру лекара, стаў аўтарытэтным лекарам-анколагам. І вот уже калі ў 90-е нулевыя гады да гэтых всіх уже дзядкоў, людзей ва ўзросце, бабулечак, прыехалі беларусы збіраць іх успаміны, нешта запісваць, яны маглі сабе дазволіць запрасіць іх на хорошую віллу, на сваё ранчо, і ўжо там в прыемнай атмасферы пасядзець і парасказваць ім пра часы вайны, ці гэтыя все блуканні пачатковага этапу.
Это Вось. у нейкім артыкуле, здаецца, з сайта БДУ, можа быць, бачыла такую фразу, што беларусы, якія былі вымушаны выехаць з ЗША, былі вымушаны пераняць гэтыя каштоўнасці капіталізму. Ну, это такое Ну, это цікава. смешна гучыць, да, вымушаны пераняць каштоўнасці капіталізма. Мы шмат проста сапраўды не ведаем, таму што ну, рэдка хто будзе чытаць цэлую кнігу беларусаў Великабрытаніі, каб даведацца пару фактаў ці нешта зразумець. А калі вот так думаеш, было шмат паспяховых эканамічных праектаў. Напрыклад, беларусы мелі фактычна сваё ранчо, фактычна санаторый, які назвалі Слуцк, у Онтарыо, ў Канадзе. То бок людзі скінуліся грашыма, купілі дом, адрэстаўравалі на беразе возера, все цудоўна, і запрашалі ўсіх туды. І на рэкламных улётках было напісана, уваход забаронены толькі камуністам і фашыстам. А беларусам і іншым людзям добрай волі уваход адчынены. І гэта было цікава. І, дарэчы, вось цікавы феномен, што вельмі часта кажуць, што тады выехалі страшныя нацыяналісты, нацысты, антысеміты, русафобы. А беларусы тады супрацоўнічалі цудоўна і з расейцамі, эмігрантамі, і з украінцамі, і з прадстаўнікамі іншых нацыянальнасцяў. У Нью-Йорку быў парк, дзе стаялі побач помнікі Пушкіну, Шевченка, Янкі Купалі і Уітману, калі не памыляюся, ну, класіку амерыканскаму. То бок людзі разумелі, што яны аказались в адной сітуацыі, і яны самі, зразумела, не за грошы дзярждэпа, самі скідваліся і ставілі кожны помнік свайму паэту. І это быў парк, дзе была выкупленая зямля, і дзе можна было прыходзіць, напрыклад, і адпачываць. Нормальна. Я думаю, что это хороший урок для нас сённяшніх, калі вось часам сутыкаешься, што беларусы просяць грошы там на то-то, на то-то, урада такого-то, такого-то. А в той перыяд людзі вось не мелі такой опцыі і таму рабілі трошкі па-іншаму. Мне вельмі падабаецца таксама з вось гэтых такіх дасягненняў беларусаў гэтага перыяда, што, напрыклад, дамагліся, каб у кангрэсе ЗША азначалася свята 25 сакавіка. Якби і гэты дзень таксама быў і ў Брытаніі, і ў Канадзе. Ну, то бок, умоўна на такім, ну, не скажу, што там вся краіна святкавала, але разам з тым аб'явіць пра это круто. І вядома ж таксама, што у прынцыпу нейкія беларусы вось гэтай эміграцыі яны пакінулі вялікую спадчыну. У плане якраз тут у нас з'яўляюцца і збіральнікі літаратуры, і збіральнікі літаратурных калекцый, і вельмі шмат літаратуры ўвогуле выходзіць. То бок такая добрая праца ў плане захавання спадчыны. Ну, з літаратуры, скажем, тут падвойны феномен трошкі, таму што людзі вельмі часта, як Міхася Кавыля кніжка «Пад зорамі белымі», Нью-Йорк, 54 год, яны былі вымушаны выдавацца за свае грошы, і далёка не кожны чалавек мог ахвяраваць часам, каб вось выдаць сваю нейкую кнігу. Это іншая сітуацыя, чым у БССР, дзе табе зробяць здаравезны тыраж, які будуць вымушаны прачытаць школьнікі, незалежна ад яго мастацкіх якасцяў. І я дапускаю, што шмат вельмі літаратурных талентаў загінула, таму што ў людзей в страшным капіталістычным свеце не было часу, яны сувымяралі, што яны не прададуць свой тыраж, яны могуць яго падарыць толькі сябрам. То бок гэта не пра кніжны бізнес, это хутчэй, каб выказацца, выгаварыцца, пакінуць нешта пасля сябе. Ну і вот, дарэчы, таксама цікавая гісторыя. Хтосьці з даследчыкаў быў у гасцях у такого старенькага эмігранта. Яго была вялізная бібліятэка ось таких вот эмігранцкіх выданняў, і все не чытана, ні разу не адчыненае. Ён сказаў: так а навошта вы это куплялі ўвесь час, ну, калі вы это не адчынялі? Ён сказаў геніяльную фразу, таму што, ну, вось бачыш кніжку, а я ее купляў, нават па некалькі экземпляраў купляў, таму што я ведаў, што гэты даляр патрэбен яе аўтару, а то, што я не прачытаю, ну, якая розніца. Наконт збіральніцтва, это іншая опцыя, это вось, канешне, кейс з Карынаўкі, з Карынаўскай бібліятэкі, вялікая праца айца Александра Нацна, Льва Гарошкі, якія ўжо ў пасляваенны час, яшчэ ў неадбудаванай пасля вайны Еўропе, збіралі, шукалі, вышуквалі, выкуплялі нейкія выданні, в тым ліку скарынаўскія выданні і слуцкія паясы, па сваіх збіралі нейкія артэфакты, ну і там утварыўся такі культурны цэнтр. Ну і зноў жа, што важна, это людзі, якія не арендавалі жытло, якія азаботзіліся пакупкай зямлі і будоўляй, каб это было іхнае. І зараз, ну, працуе гэта дасюль, хоць уже аўтары гэтага праекта не жывыя. Ці вось БНІМ, Беларускі інстытут навукі і мастацтва ў ЗША, дзе таксама захоўваюцца добрыя калекцыі ўсіх гэтых рэчаў. Ну, людзі дбалі пра сваё, але вось ад сяброў ЗША я ведаю, што дагэтуль рэгулярна бываюць выпадкі, калі вот іх запрашаюць кудысьці: слухайце, тут трэба дапамагчы разабраць рэчы, стары беларус памёр, вось трэба проста ачысціць дом, і там вось
іх просяць, ну вот выкіньце вось гэта все, вынесце куды-нибудь, там цэлыя скрыні там беларускіх нейкіх рукапісаў, фотаздымкаў. Ну вот, на жаль, бываюць такія гісторыі, калі вот сувязі хоць трошкі абрываюцца, дзецям гэтага чалавека, напрыклад, оно ўжо не цікава, і вось все эти архіўныя матэрыялы, дакументы часам вельмі каштоўныя, яны часам знікаюць проста ў небыт. Але разам з тым можна казаць, што быў нейкі пераслед з боку савецкіх уладаў у дачыненні да вось гэтых беларускіх эмігрантаў, ці іх пака кінулі ў спакою? Ну вось так, калі мы кажам пра ўвагу з боку савецкіх спецслужбаў, конечно ж, ніхто нікого не пакідаў у спакой. Мы ведаем гісторыі пераследу расійскіх эмігрантаў, забойстваў розных, выманіванняў з-за мяжы, пераслед украінцаў, забойства Степана Бандеры, яшчэ раней там Еўгена Канавальца. А ў беларусаў кшталту не было такіх гучных гісторыяў, але вось такі флёр пераследу ён быў увесь час. Былі незразумелыя забойствы. Напрыклад, забілі дачку Надзеі Абрамавай, которая узначальвала жаночую філію Саюза беларускай моладзі ў часы вайны. Забілі вот некаторых паэтаў, вось пра это узгадываў Кастусь Акула ў сваіх кніжках. Ну, пашоў чалавек на рыбалку дзе-небудзь. Ну і паслізнуўся, упал аб камень, ударыўся. Ну, такія незразумелыя гісторыі. Савецкія спецслужбы мелі сваіх людзей на эміграцыі, часам завербаваных там праз ціск на радню, которая заставалася ў СССР, часам яшчэ серадовішча ранейшых рабочых эмігрантаў. І не будзем забываць, што некаторыя эмігранты, яшчэ которые засталіся з хвалі 30-х, они сімпатызавалі камуністам. Яны былі па камуністычны бок, хоць і жылі у Амерыцы і маглі супрацоўнічаць абсалютна з ідэйных меркаванняў. Ну і самым такім дэманстратыўным простым спосабам было, ось жыве эмігрант дзе-небудзь там, ну, в Торонто, а к нему да яго пачала прыходзіць газета «Голас радзімы». Савецкая газета, арыентаваная на эмігрантаў. То есть нехта сліў яго адрес, і яму вот як псіхалагічны ціск на кожны месяц там, ці кожны тыдзень кладзецца ў паштовую скрыню. Ну, чалавек ведае, што хтосьці ведае яго адрес. Ага. А калі такіх людзей сотні, тысячы, ну это ж цікава, правда? Былі цэлыя кніжкі, брашуркі на добрай паперы з такія інтэрв'ю з эмігрантамі, якія вярнуліся альбо прыехалі ў турыстычную паездку ў СССР. Мы там наведалі такія-то калгасы Берасцейскай вобласці, мы наведалі там Мінскую, там крэпасць Героя якую-нибудь. І там все ж тут хорошо. І з такімі класнымі цытатамі, тут трактары ездзяць, все чыста, класна. Ну, зразумела, што палітычных эмігрантаў такімі рэчамі было цяжка спакусіць. Але з эмігрантаў рабочых ці менш адукаваных, менш, скажем так, заакцэптаваных на гэтых палітычных нотках, мажліва, кагосьці выманівалі. Мы не ведаем такой статыстыкі. Але дакладна вядома, што калі ў нулевыя гады і ў канцы 90-х даследчыкі эміграцыі прыязджалі ўжо пры незалежнай Беларусі, прыязджалі за мяжу і спрабавалі дагрукацца, маючы адрас да тых людзей, якія нешта памятаюць, яшчэ жывыя, казалі, мы з Беларусі, мы даследчыкі, іх проста разварочвалі ад дзвяры. Таму што страх это заставаўся, што калі ты прыехаў з Беларусі, мажліва, ты працуеш на спецслужбы. І не важна, што ўжо няма СССР, але вось недзе на падкорцы сядзеў такі страх, што все, размовы не будзе. І большасць гэтых эмігрантаў, яна, напэўна, і так і не вярнулася. Нават пасля 91-го года. Некаторыя вярталіся, і Нацсан, і Язэп Сажыч, ёсць здымкі, некаторыя на старасці лет вярнуліся, змаглі хаця бы пахадзіць там па наваградскіх узгорках, там наведаць свае родныя мясціны, кагосьці сустрэць, але некаторыя, зразумела, і ўжо і не даехалі дадому, в лепшым выпадку маглі заехаць там у Вільню, напрыклад. А ось з працоўнымі яшчэ эмігрантамі ось такі выпадак быў, здаецца, у Гожы пад Гродна, калі чалавек, які выехаў на заробкі яшчэ ў 30-е гады, ён вярнуўся ў 90-х, зайшоў на свой падворак, сказаў, ну, паставце мне крэсла, я хочу ў садзе пасядзець. Он сеў на это крэсла, пасядзеў і памёр. Ну, это быў чалавека была мара вярнуцца на радзіму, і ён як бы... Здзейснілася. Да, здзейснілася. Да. Ну і далей, ось, как бы, сканчаючы гэтую тэму, далей уже была зусім іншая гісторыя. 91-й год, это працоўная эміграцыя, эміграцыя за лепшым жыццём, за амерыканскай марай, за сусветам, які людзі бачылі у фільмах. І калі сутыкнуліся две гэтыя хвалі, па сведчаннях не заўжды гэтыя сустрэчы былі вельмі радушнымі, таму што людзі не маглі адзін аднаго зразумець. У тых людзей, которые правялі дзесяткі гадоў эміграцыі, было іншае ўражанне пра Беларусь і беларусаў, а тых, хто ехаў за American Dream і выраслі ў Савецкім Саюзе, у іх внутры было таксама нейкія іншыя каштоўнасці, іншыя рэчы, і это таксама асобная цікавая тэма, напэўна. Ну і на заканчэнне, што самае адрознае, вот, напрыклад, ты б вылучыў паміж эміграцыямі, або што самае карыснае? Я думаю, што лепш пра карыснае. Я думаю, гісторыя ўсіх гэтых людзей, она сведчыць пра тое, што
Па-першае, разлічваць трэба толькі на сябе. Любая знешняя падтрымка, неважна, нямецкая, амерыканская, ангельская, яна часовая. Трэба заўжды гуляцца в працу, в бізнес, в нерухомасць, там, дзе ты знаходзішся. Не варта жыць ілюзіяй, што ты вернешся хутка. Это вот вельмі важны, мне здаецца, урок, і это тое, над чым шмат хто пагарэў, калі людзі шлі в палітычныя структуры там, але этой палітычнай структуры ўжо нічога не вырашалі, пра іх все забылі. Ну і апошняе — это дапамагаць адзін аднаму, таму што выжылі тыя і мелі поспех тыя, хто меў сацыяльныя сувязі, мне здаецца, найперш. І калі ты робіш людзям добро, ты кагосьці выцягваеш да сябе в нейкі Брэдфорд, этот чалавек абжывецца, зробіць сабе капітал, і ён, можа быць, калі-небудзь табе дапаможа. І вось гэты вось воўчы свет капіталізму, насамрэч, он таксама і так працуе ў гэты бок. Таму, мажліва, это урок для ўсіх нас. Што ж, дзякую за размову. Дзякую усім, хто таксама паглядзеў гэтае відэа. Калі ласка, не забывайце, што мы вельмі будзем вам удзячныя, калі вы будзеце пісаць нейкія каментары альбо прапановы для новых выпускаў. Да пабачэння. Шчасліва.